Усім прывітанне! Сёння мы прыгатуем кашу з просам і бульбай, традыцыйную беларускую страву, распаўсюджаную ў Любанскім раёне Мінскай вобласці пад назвай крэпка каша. У Віцебскай вобласці існуе падобная страва, але з пярловай крупой. У 9-13 стагоддзях у Беларусі, асабліва ў полацкім княстве, акрамя аўса, пшаніцы і бабоў таксама вырошчвалі проса. Пазней у этнаграфічных крыніцах згадваецца, што кашы гатавалі з грачанай крупы, проса і бульбы. Нашыя продкі, мабыць, пашлі далей, аб'яднаўшы проса і бульбу ў адной страве, ствараючы смачнае і пажыўнае спалучэнне, якое да гэтага часу радуе сваім унікальным смакам і традыцыйным каларытам. Паехалі, але для пачатку падпішыся. Гатуем таўканіцу з адварной бульбы і сметанковага масла. Дадаем да таўканіцы прасяную кашу і старанна змешваем. Сала, цыбулю і моркву наразаем кубікамі. Абсмажваем сала на патэльні, затым дадаем цыбулю і моркву. У міску з таўканіцай і просам дадаем абсмажанае сала і гародніну, змешваем і дадаем яйка і спецыі. Гаршчочак змазваем алеем, выкладваем у яго масу, паверхню змазваем смятанай і пасыпаем сырам. Запякаем у духоўцы да залацістай скарыначкі. Грамоўка ў тэлеграме. Варта адзначыць, што ў класічным рэцэпце выкарыстоўвалі толькі бульбу і проса. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці!